Бо я табе з падшыбеніцы кажу, народзе, што тады толькі зажыве шчасліва, калі над табою маскаля ўжо не будзе. Гэтыя словы, як запавет, сталі дэвізам для пакаленняў змагароў за свабоду Беларусі. А належаць яны 26гадоваму маладому чалавеку, які мог стаць следчым, пісарам, архівістам ці прадпрымальнікам, як ягоны бацька, а стаў рэвалюцыянерам і адным з бацькоў беларускай нацыянальнай ідэі. З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». І сёння мы гаворым пра Кастуся Каліноўскага, чалавека з сотняй абліччаў. І гэта той самы выпадак, калі асоба стае легендай, а міф вакол яе жыве і развіваецца нават пасля смерці рэальнага чалавека. Калі вам спадабаецца гэтае відэа, не саромейцеся і не забывайцеся пра лайк і падпіску на наш канал. Дзякуй! Напрыканцы лістапада 2019 года па цэнтры Вільні прайшла велізарная пахавальная працэсія пад польскімі, літоўскімі і бела-чырвона-белымі беларускімі сцягамі. І апошніх было проста мора, безліч. Людзі ішлі на старадаўнія могілкі росы. На лафетах везлі парэшткі паўстанцаў, у тым ліку Кастуся Каліноўскага. Доўгі час месца іх пахавання было таямніцай. Расіяне ў 1864 пасля кары смерцю адмыслова таемна пахавалі лідараў паўстання і засыпалі іх вапнай, каб магіла ці магілы не сталі месцам культу. Але ў 2017 гара Едыміна, гэта проста нейкая містыка, аддала парэшткі. Іх выявілі праз опаўзень. Таксама выявілі і парэшткі Каліноўскага. І побач быў медальён з выявай Маці Божай Вастрабрамскай. А пачалося ўсё ў далёкім 1838 годзе. У сям'і сярэдняй рукі шляхціча, уласніка ткацкай фабрыкі Сымона Каліноўскага, нарадзіўся сын, 8-е дзіця. Па каталіцкай традыцыі ён атрымаў 2 імя – Вінцэнт і Канстанцін. Было гэта ў Мастаўлянах, сённяшняе Падляшша, польска-беларускае памежжа. Калі вы стаіце ў сяродку Мастаўляну, вы бачыце нават калючы дрот паміж дзвюма краінамі. Пасля бацькі перабраліся крыху на ўсход, у маёнтак Якушоўка, сённяшняя Беларусь, на ўскраек пушчы. Кастусь скончыў свіслацкую гімназію, а затым была дарога ў шырокі свет. Куды? Да старэйшага брата Віктара, у логава імперыі, у Маскву. Брат Віктар надзвычай паўплываў на малодшага Кастуся. Віктар быў моцна занураны ў гісторыю, у дакументы часоў ВКЛ, цікавіўся казацтвам і арэалам распаўсюду беларускай мовы. Украінскі гісторык Мікалай Кастамараў узгадваў яго як глыбокага даследчыка, зусім не летуценніка, які смела казаў пра рэчы, якія часам не падабаліся нават польскім патрыётам, не той што расійцам. А пасля разам з братам Кастусь перабраўся ў Пецярбург. Вучыўся на праве, быў выдатнікам, дарэчы. Трэба разумець, што на той момант уяўлялі сабою Масква і Піцер. Гэта велізарныя універсітэцкія гарады, дзе віруюць рэвалюцыйныя ідэі, нелегальная літаратура, студэнты аб'ядноўваюцца ў таварыствы, зямляцтвы, палякі, украінцы, беларусы. І ў дадатак на хвалі адлігі з сібірскай высылкі вяртаецца папярэдняя генерацыя паўстанцаў і рэвалюцыянераў, сасланых яшчэ ў 1830-х. І моладзь іх слухае, затаіўшы дыханне. Менавіта там і менавіта так закладаецца светапогляд Каліноўскага. Ідэя свабоды і роўнасці на нацыянальным падмурку. У 1861 Каліноўскі вяртаецца на радзіму. Але як зарабіць на жыццё, на хлеб? Крутая адукацыя і дыплом не даюць магчымасці уладкавацца хоць на якую дзяржаўную працу. Паўсюдна адмовы. Застаецца даваць урокі, як некалі Касцюшка таксама працаваў прыватным настаўнікам. У тым самым 1861 Каліноўскі далучаецца да рэвалюцыйнай арганізацыі і неўзабаве стае яе лідарам. Калі 22 студзеня 1863 ў Польшчы пачалося паўстанне, ужо ў лютым яно дайшло і да нас. Каліноўскі казаў, што наш край яно заспела непадрыхтаваным. За спінай ужо была канспіратыўная праца, структуры па гарадах, мястэчках, назапашванне нават зброі, агітацыя, але ўсё ж такі было занадта рана.
Палякі палічылі, што аслабленая крымскай вайной Расія ўжо літаральна на валасок ад гібелі. Былі надзеі таксама, што паўстанцаў падтрымае Захад, Францыя, Брытанія, але куды там? А Каліноўскі рабіў стаўку на сялянаў. Калі выступ не падтрымае паспаліты люд, то будзе бяда, ён выдатна гэта разумеў. Адсюль ягоны праект газеты «Мужыцкая праўда». Гэта агітацыйны лісток невялікага памеру, які выдаваўся па-беларуску лацінкай. Мэтавая аўдыторыя – сяляне. Па ўспамінах друкаванае слова мела проста магічнае ўздзеянне на вяскоўцаў. Надрукавана, значыць, праўда, яшчэ і на сваёй мове. Вядомыя выпадкі нават смяротнага пакарання, усяго толькі за распаўсюд мужыцкай праўды. Жандары напраўду дыхалі ў спіну і шукалі агітатараў. Дарэчы, у плане канспірацыі у Каліноўскага можна было хіба толькі павучыцца. Пры патрэбе ён апранаў сялянскі кажух і пехатой ішоў праз вёскі. А калі трэба, карыстаўся расійскай, нямецкай, французскай мовамі і спакойна мог піць каву за столікам побач з імперскімі афіцэрамі. Ён быў увесь час у дарозе. Цягнікі, вакзалы, нелегальныя кватэры. Ужо будучы адным з лідараў паўстання, неяк Каліноўскі быў вымушаны правесці ўсю ноч на даху камяніцы ў сподняй бялізне, пакуль у кватэры, дзе ён хаваўся, ішоў в обшук. Ён тады моцна змерз, але яго не знайшлі. Селянін Васіль Світка, архівіст Ігнат Вітажэнец, аўтар «Мужыцкай праўды», Яська гаспадар з-пад Вільні, а яшчэ Хам, Макарэвіч, Чарноцкі, Хамовіч – усё гэта адзін і той жа чалавек. Гэта Кастусь Каліноўскі. Напрыканцы студзеня 1864 года, калі паўстанне было ўжо прырэчаным да паразы, Каліноўскага арыштавалі ў Вільні, у Святаянскіх мурах. Тут, як кажуць, хочаш штосьці схаваць, пакладзі на бачнае месца. Каліноўскі жыў зусім побач ад палаца расійскага генерал-губернатара Мурав'ёва, які потым атрымаў мянушку Мурав'ёў-вешальнік. Выдаў Каліноўскага паплечнік, а разам з тым распавёў следству пароль паўстанцаў. Каго любіш? Люблю Беларусь, то ўзаемна. Заўважце, не Польшчу, не Літву, але Беларусь. Расійскі следчы вельмі педантычна зафіксаваў гэты момант. Яшчэ будучы на волі, перад арыштам Каліноўскаму прапаноўвалі з'ехаць у эміграцыю па падробленых дакументах, але той адмовіўся. Гісторыя кахання да нарачонай Марылі Ямант, з якой так і не давялося пажыць у шчасці, скончылася трагічна. Яна, 22гадовая маладая дзяўчына, таксама перажыла і арышт, і высылку ў Табольск на дзесятак гадоў. З-за кратаў, ведаючы, што наперадзе смерць, Каліноўскі пісаў свае лісты з-пад шыбеніцы, якія сталі палітычным запаветам. Калі зусім коротка, як толькі пачуеш, народзе, што твае браты б'юцца за праўду і свабоду, бярыся за касу, сякеру і ідзі ваяваць. А за маскалём ані навукі, ані шчасця, ані дабрабыту тут не будзе. Але ці быў наогул сэнс у тым паўстанні? Можа, прасцей было адседзецца, пачакаць, пакуль імперыя сама разваліцца, а можа быць, нават надрукуе беларускія школьныя падручнікі і неяк падтрымае беларусаў, напрыклад, насуперак палякам ці літоўцам. Імперыя ж любіць сварыць народы. Але 19 стагоддзе гэта час, калі бушавалі нацыянальныя рухі па ўсёй Еўропе. Гэтага нельга проста адмяніць, як нельга адмяніць дождж ці навальніцу. Рэвалюцыі, як і нацыі, не прыдумляюцца ў аўстрыйскім ці нямецкім генштабе, іх не ствараюць у кабінетах Абвера ці ЦРУ. Калі запыту няма, калі ў паветры няма электрычнасці, то нічога і не будзе. А адметнасць паўстання 1863 года, мабыць, у тым, што для вялікай долі польскіх паўстанцаў гэта быў апошні выступ за аднаўленне старой рыцарскай рэчы паспалітай. А ў нашым выпадку Каліноўскі выступаў за рэвалюцыйныя пераўтварэнні ў самім грамадстве. Галоўнае гэта свабода для ўсіх, для кожнага. Таму ён і сварыўся з паплечнікамі, а да сялянаў звяртаўся на іх мове. Перад смерцю, ужо на эшафоце, калі яму зачыталі вырак і назвалі дваранінам,
Ён запярэчыў: «У нас няма дваран, усе роўныя». Для беларусаў таго часу, сярэдзіны 19 стагоддзя, Каліноўскі стаў такой самай легендай, як для палякаў Шыман Канарскі, для літоўцаў Антанас Мацкевічус, для украінцаў Тарас Шэўчэнка, для італьянцаў Гарыбальдзі, а для ірландцаў Дэніэл О'Коннелл. Каліноўскі сышоў у вечнасць у 26-гадовым веку. Пасля яго не засталося вялікай тэарэтычнай спадчыны, хіба толькі нумары мужыцкай праўды, лісты з-пад шыбеніцы, пара вершаў. Магчыма, маючы даўжэйшае жыццё, Каліноўскі сфармуляваў бы беларускую ідэю больш дакладна ці сабраў бы вакол сябе рэвалюцыйную партыю, або, можа быць, 70-гадовым дзедам прыходзіў бы ў віленскую рэдакцыю нашай Нівы і сварыўся б на малады актыў. «Ось у наш час нічога вы не разумееце». Але не, ягоным лёсам было згарэць яскравым вогнішчам, знічкай. Іскры ад гэтага вогнішча далятаюць да нас дагэтуль. Адна з іх – гэта беларускі полк імя Каліноўскага, які зараз ваюе ва ўкраіне. Хлопцы, якія штодня крывёю ворага і сваёй уласнай крывёю прапісваюць знакамітую формулу. Толькі тады, народзе, зажыве шчасліва, калі над табою маскаля ўжо не будзе. А на сёння мы з вамі развітваемся. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будьма разам з Украінай.